У адным утульным горадзе, дзе вечарамі пахне гарачым шакаладам, а зоркі відаць нават праз акно, жыў хлопчык па імяні Раман. Ён быў не проста хлопчыкам, ён быў сапраўдным мроцам. Кожны вечар ён сядраў ля акна, глядзеў на цёмнае неба і ўяўляў, як аднойчы стане касманаўтам і адкрые невядомыя светы. Раман ведаў назвы планет, адрозніваў сузор'і і нават прыдумаў уласны зуркалёт з назвай «Камета Ікс». Ніхто пра гэта не ведаў, нават бацькі, але ў ягоным сэрцы жыла мара стаць першым дзіцём, якое знойдзе ўваход у іншы свет, касмічны. Аднойчы ночью, калі усе ў доме спалі, а за вокнамі дмуў лёгкі вецер, які шаптаў казкі дрэвам, планшет Рамана раптам загарэўся. На экране з'явіўся надпіс «Касмічны партал актываваны, пацвердзіце запуск». Раман не спарахнуўся. Ён працягнуў руку і дакарнаўся да экрана. Пакой затросся. Святло разлілося па сценах, нібы хваля. Мяккі гул напоўніў вушы, і раптам усё знікла. Раман апынуўся ўнутры празрыстай капсулы, якая ляцела праз яркі тунэль, поўны іскараў і зорнага пылу. Ён не ведаў, куды ляціць, але сэрце падказвала туды, дзе пачынаюцца сапраўдныя прыгоды. Капсула мякка прызямлілася на станцыі з назвай «Арыён-7», акружаная планетамі, спадоднікамі і дзіўнымі зяючымі істотамі. Да яго падышоў робат-правадыр. «Сардэчна запрашаем, Раман. Галактычны партал адкроецца, калі ты выканаеш 3 заданні. Гатовы?» «Гатовы», адказаў Раман. Першае заданне было адрамантаваць касмічны спадоднік, які затрымаўся на арбіце Юпітера. Яму выдалі магнітныя пальчаткі, інструменты і рэактыўны ранец. Ён ляцеў у невядомасці, перакручваўся сярод метэарытаў і крок за крокам збіраў паламаныя дэталі. Калі ён скончыў, спадоднік пачаў круціцца і перадаў сігнал «Герой на бордзе». Другое заданне было яшчэ больш дзіўным – разбудзіць месяц на планеце Салена. Планета была пакрыта срэбраным зяннем, а ў самым цэнтры спаў вялізны месяц з заплюшчанымі вачыма. Раману далі музычныя прамені, асаблівыя звукі, якія можна было маляваць у паветры. Ён пачаў іграць. Спачатку ціха, потым усё гручэй, і вось месяц павольна адкрыў вочы і усміхнуўся. Я даўно не чула такой добрай мелодыі. Дзякуй, Раман. Трэцяе заданне было самым нечаканым. Ён мусіў адшукаць злуджанай голас сусвету, які згубіўся ў чорнай дзірэ. Ён сеў у сваю «Камета Ікс», якая неяк аказалася побач, і паляцеў. Навокал была цямра, але Раман не баяўся. Ён ведаў, што голас хаваецца не звонку, а ўнутры. Ён закрыў вочы і пачуў: «Ты той, хто чуе сэрцам. Дзякуй, што прыйшоў». І тады партал засвяціўся усімі колерамі вясоклы. Ён раскрыўся, як гіганцкі пялёстак кветкі. Унутры былі тысячы дарог, кожная вяла да новай галактыкі, новай планеты, новага цуда. «Выбірай любую», – сказаў робат-правадыр. Раман паглядзеў наперад, а потым назад, і раптам зразумеў, як моцна ён любіць зямлю, свой дом, свой пакой і маму з татам. «Я вярнусь, абяцяю», – сказаў ён і ступіў у залаты прамень, што веў дадому. Ён пракінуўся ў сваей пасцелі.
Усё было, як і раней: падушка, коўдра, начнік у выглядзе ракеты. Толькі планшет мігацеў адной фразай: «Місія завершана. Да наступнага запуску, Раман». І цяпер кожны раз, калі Раман глядзіць у неба, ён ведае, там далёка яго чакае галактычны партал. А пакуль час спаць, бо нават касмічным героям патрэбны адпачынак. Спакойнай ночы, Раман. Твае прыгоды толькі пачынаюцца.